Чешская телевизия представляет сериал «Пацуки». Кот Бруно. Далеко на Моравии, посярод Валаского королевства, на невеликим сметнику каля Визовиц, жили два пацуки. Годан и я, Губерт. А с нами гипсовый карузлик Людвиг и Эдик, поддоследный пацук с Праги. Жили мы у ваутульных шуфлядах старой швейной машинки с видом на пылесос. Раніца была звычайной, але сёння збіраўся дождж. Як выспаўся Годан? Добра, Губерт, але надвор'е псуецца. Дык якія на сёння планы? Сёння нічога не ўдасца, Эдік, будзе навальніца. Якая навальніца? Хіба травеньскі дожджык? Хутчэй туды, дзе суха. Вот уже те страху натерпимся. Навод сигналу нема. При таких навальницах у Празе летают прывиды. Людвичак, лепш схавайся. И найчастей яны залетают у паштовые скрынки. Блазе Прага далека. А самый страшный прывид живет тут, у Визовцах. Видать, ходит недзе поблизу. Подыди до скрынки и жудостно закричить. Страшный заячий. Что это было? Бруно. Який Бруно? Кот Бруно, Эдик. Найстарейший кот на сметнику. У навальницу выходит полявать. Да ну, меня не наполохаешь. Кот? Худший який-небудь трус. Ну, я и голодный. Я буду не я, коли некого не съем. Тут никого нема. Нікога я домага. А мяне дык пагатоў. Мяу, тры вячэры ў адным, каб мяне блыхаў кусіла. Ну і з'еш нас усіх, потым патлусцееш і лопнеш. Твая рацыя, з'ем толькі аднаго, каб мяне блыха. Выберыце самі, каго я зараз вярнуся. Сышоў. Сышоў, але хутка па аднаго з нас вернецца. Што рабіць, Губерт? Я лічу, хай Людвік ідзе. Не пойдзе, Эдік. Людвіка не аддамо. Часу няма, хлопцы. Бруно зараз вернецца і пачне паляваць.
Хай иде найтаустейший. Бруно наестся и не будет чапать остатних. Я ж ему упащу не улезу. Тады пошлем наихудейшего, то и докладно улезе. Я худы, як треска, каб ён не покрыудился. А ты не хочешь да, Бруно, Эдичек? Добра, буде лёсаванне. Кто вытягне зломанную запалку, той и иде. Людвиг не удельничал. Ну, добра, пойду я. Не бойтесь, у меня есть план. Осторожно, Эдик. Тримайся, сябра. Что ты надумал, дружа? Это будет сюрприз. Я все продумал. Отважный ты, Эдик. Бруно, каток, ты где? Вылазь, кис-кис. Вечера уже тут, и сама меня клича. Я уже вас труки птюры. Здрада, собака! Черт, у нас проблема. Так ты хотел меня подмануть? Хай меня блыха укусить. Это сапраўдны собака. Утекаю. Ну, ледь выкрутилися. И он уже не вернется. Мы ему показали, этому котяру, га? Сёння нам пашанцавала. Мы разам прыдумалі, як падмануць Бруна. Сяброўству ніякія кашэчыя кіпцюры не страшныя. Дабраныч. Мы пацукі зусім не хамякі. У нас і выгляд неабыякі. Апроч хвастоў вусоў і кіпцяў ёсць, а шчацінінная поўсць. Прыкрым вочы параю вушэй. Адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.